Прывітанне сябры, гэты влог пачынаецца з майго стомленага твара і з таго, што я планую невялікае падарожжа ў Нямецчыну. А пакуль што я сяджу дома. Сёння панядзелак, у мяне скончыўся працоўны дзень. Я заварыла сабе гарбату, але вырашыла, што мне трэба выйсці на прабежку, таму што здаецца, што на гэтым тыдні я не змагу зрабіць прабежку. Стараюся сфокусавацца на тым, што ў мяне 2 працоўных дні засталось, і ў чацвер я ўжо буду у Берліне, а потым на 2 дні паеду ў Нюрнберг. Вось такі план. І ў нядзелю вярнуся дамоў. У Берліне, дарэчы, я ўжо буду, здаецца, 3-й раз. Туды вельмі выгодна дабірацца, калі ты жывеш у Познані. Познань увогуле мае вельмі добрую лакацыю. У адным з відосаў сваіх я ўжо гаварыла, што да Варшавы, што да Гданьска, што да Берліна плюс-мінус адзін і той жа час. Таму за гэта Познань асабліва я люблю. Давайте зробім вось так. Мы ўжо в Берліне зараз і ідзем на сняданне. Мы ў Берліне ўжо 3-й раз, як я гаварыла, і сёння мы вырашылі паэксплорыць раён Шарлоттенсбург. І пачнем мы з замка Шарлоттенсбург. Але спачатку пойдзем на сняданне. Што хацела сказаць? Вось гэты 3-й раз у Берліне я іду і ўспамінаю словы, якія часта можна пачуць, што Берлін — гэта не Германія. І ведаеце, мне здаецца, што гэта нейкі плюс, і гэты факт надае шарм гэтаму гораду. Messe Nord ICC. Übergang.
Адна з лепшых рэчаў, якая ёсць у маёй працы, гэта тое, што калі надыходзіць канец працоўнага дня, я магу проста закрыць ноутбук і забыць, кім я працую і што я там увогуле раблю на гэтай працы. Як вы разумееце, зараз у нас канец працоўнага дня. Збіраюся зараз паехаць у цэнтр, каб купіць сабе каву ў зерні. Дарэчы, я вырашыла час ад часу паказваць нейкія кавярні, у якія я хожу тут у Познані. Як бы з аднаго боку зразумела, што кавярні гэта не тое, каб нешта такое цікавае і незвычайнае, але з іншага боку кавярні гэта такія месцы, якія, як мне здаецца, дадаюць гораду характар, нейкі акрас і настрой. І я разумею, што гэта можа быць нудна. Я час ад часу трапляю на нейкіх людзей у Ютубе, якія здымаюць відосы, дзе яны проста ад кавярні да кавярні ходзяць, і гэта тыпу іх як там эстэтычнае жыццё. Але я буду рабіць гэта дазіравана, тым больш, што я не так часта бываю ў кавярнях і ўвогуле ў нейкіх заведзеннях. Таксама ёсць яшчэ такі стэрэатып, што ў Еўропе і ў Польшчы няма добрай кавы. З гэтым я, конечно, не згодна, таму што нават у сваём не самым папулярным горадзе Польшчы магу вось так проста назваць штук 10 кавярань трэцяй хвалі. Іх значна больш тут і значна больш нейкіх класных месцаў. Кампанія, у якой я працую, адзначае сёння Wellness Day. Я нічога не ведала пра гэты празднік, пакуль пра яго не пачалі гаварыць у нас. Але я вельмі рада, што гэта выхадны дзень. Сёння пятніца, і гэта значыць, што ў мяне 3 выхадных дня. Вяртаючыся да працы, мне хацелася б адзначыць, што я сапраўды лічу, што чалавечеству патрэбен 4-дзённы працоўны тыдзень. Больш ужо немагчыма. Гэта ненармальна, мне здаецца. 5 дзён гэта слишком. Можна, конечно, і менш, але будзем рэалістамі. Нам і 4 дні ніхто не дасць. Людзі з паспяховым поспехам, канешне, будуць смяяцца з гэтага і гаварыць, што трэба ўвогуле на дзядзю не працаваць. Але я скажу, што складана не працаваць на дзядзю, калі ты у 30 гадоў амаль што не ведаеш, кім хочаш стаць, калі вырасцеш. Што рабіць? Гэта жыццё. Не ўсе у нас прадпрынімацелі. І я ўвогуле чалавек просты. Калі праца можа спансіраваць мае хобі і не выцягваць з мяне апошнія нервовыя клеткі, гэта ўжо добрая праца, мне здаецца, яна мне падыходзіць. У мяне на канале калісьці было відэа пра маю працу, таму што праца ў мяне дастаткова хайповая. Ці як гэта сказаць? Я працую мануальным тэставальнікам у IT-кампаніі і, канешне, уся рэклама ў Ютубе і усюль, дзе вы можете бачыць рэкламу IT-курсаў, яна проста пестрыць тым, што гэта лёгкі спосаб увайсці ў IT і зарабляць нейкія айцішныя грошы. Ад часткі гэта так, але не ўсё так класна, як апісваюць рэкламныя кампаніі. Калі я здымала то відэо, галоўны тэйк, пра які мне хацелася паразмаўляць, гэта пра тое, што не існуе працы мары. Мне так здаецца. Людзі вельмі часта клічуць працай мары нейкае сваё хобі, а калі яны пачынаюць гэтае хобі ператвараць у працу, то ад хобі нічога не застаецца, таму што ў табе паяўляецца нейкая адказнасць, дэдлайны, рэчы, якія ты, можа, і не хацеў бы рабіць. Напрыклад, ты мастак, і ты малюеш карціны. Адна справа маляваць карціны, калі ў цябе ёсць натхненне і нейкая ідэя, якую табе сапраўды хочацца рэалізаваць. А іншая справа, калі ў цябе ёсць нейкая колькасць кліентаў з іх поглядам на мастацтва, напрыклад, з іх дэдлайнамі і ўсім астатнім. І гэта ўжо нібыта не так моцна падобна да гэтага хобі. Хацела яшчэ сказаць, што мы жывём такі час, калі нас проста душыць з усіх бакоў. Паспяховы поспех. Я пазнала нейкі дзен у гэтым сэнсе, ведаеце? Я не стрэмлюся зарабляць мільёны, я не стрэмлюся быць супер-бізнес-вумен, коучем і ўсё гэта вось. Я чалавек, які проста хоча спакойнага жыцця. Калі б мне сказалі: Лен, у цябе есть магчымасць усё жыццё працаваць там, дзе ты працуеш, і зарабляць столькі грашэй, што табе будзе хапаць на ўсё тое, на што табе зараз хапае, мне б гэтага было дастаткова. Калі б мне толькі нехта паабяцаў, што так будзе заўсёды, што не трэба хвалявацца за тое, што табе звольняць, што табе трэба будзе шукаць нейкую новую працу, нейкую новую сферу і гэтак далей, што можна проста, як тая цётка з начосам, сядзець і 30 гадоў на адным і тым жа крэсле сядзець, я б сядзела. Я такі чалавек. І, дарэчы, каб мне проста далі нейкія
нармалёвыя грошы і сказалі, што можна не працаваць, я б не працавала. Я нічога не хачу дабівацца ў гэтым жыцці, я проста хачу жыць сваё жыццё. Але, на жаль, мір дыктуе іншыя правілы, і мне патрэбна час ад часу глядзець, што адбываецца ў свеце, аглядвацца і думаць, калі нешта здарыцца, што я буду рабіць? Я проста раблю, што магу. Я не прыгаю вышэй галавы, я проста ведаю, што мне трэба нешта рабіць, я раблю гэта. Я дакладна не той чалавек, які мог бы стаць матыватарам, коучам, паспяховага поспеха для іншых людзей. Я ўсіх прызываю проста жыць і радавацца таму, што у вас ёсць, і рабіць нейкія мелкія крокі. Формируем новыя нейронныя сувязі. Ну што, я сёння была ў сваём любімым, мне здаецца, раёне Познані. Калі вы раптам будзеце ў Познані, я проста малю вас, не абмяжоўвайцеся толькі цэнтрам. Я ведаю, што шмат людзей, калі прыязджаюць у нейкі горад, нават калі жывуць у нейкім горадзе, абмяжоўваюцца цэнтрам, лічаць, што акрамя цэнтра нічога цікавага ў горадзе няма. Ежыца – гэта адзін з самых прыгожых гістарычных раёнаў. І таксама, мне здаецца, самы модны раён, дзе шмат усякіх кавярын, заведзений і гэтак далей. Большая частка гэтых заведзений – гэта нейкія модныя мясцежкі, і яны вартыя, каб іх адведаць. І, канешне, калі я думала аб тым, што буду дзяліцца нейкімі месцамі, якія я люблю ў Познані, першае, што мне прыйшло ў голову, гэта хапа Тумамы. Унікальнае месца. Калі можна так сказаць, гэта вельмі аўтэнтычнае месца. І я вельмі раю вам яго адведаць. Я не ведаю гісторыі гэтага заведзення, але я разумею так, што там працуюць сапраўдныя японцы, і яны робяць сапраўдныя японскія штучкі. Дарэчы, іду каля прыкольнага раёна, прыкольнага аседля. Такое яно цікавае. І нічога падобнага я ў Познані не бачыла. Яно клічыцца Мурава. Так што да, сябры, я проста заклікаю вас, умаляю вас цікавіцца не толькі цэнтрам у гарадах, у якіх вы бываеце, і ў гарадах, у якіх вы жывяце. Я той чалавек, які залезе ў кожную дупу горада, асабліва таго горада, у якім я жыву. Калі ты бываў у кожнай дупе, ты ўжо адчуваеш сабе неяк па-іншаму. Це датычыцца Познані. Тут нават не трэба ў нейкую дупу лезці. Тут дастаткова проста пагуляць па такіх больш-менш папулярных раёнах. Гэта Ежыца, Лазаш, Вільда. Што яшчэ ў нас тут ёсць? Не аднім цэнтрам славімся, так сказаць. Вентилятор. Да, ты не будешь сейчас шуметь, правильно? Все. Шановное спадарство, я тут сижу і думаю, што я ўжо жадаю скончыць гэты влог. Звычайна я раблю апошнім часам адзін влог у месяц і загружаю яго ў канцы месяца. І кожны раз я сижу і думаю, вось скончыўся нейкі месяц. А так мне будзе вельмі прыемна загружаць гэты влог і думаць аб тым, што яшчэ палова месяца засталася летняга. Гэта прыемнае адчуванне. Добрая магчымасць зрабіць 2 влога ў месяц, так як я ўжо зараз апублікую гэты відос. І я б з задавальненнем
задавальненнем рабіла часцей відосы, але у мяне няма на гэта, як гаворыцца, рэсурсаў. Не в прыярытэце у мяне стаіць развіццё сабе як блогера. Мне шкада з аднаго боку, але як ёсць. Не ведаю, навошта я гэта ўсё гавару і апраўдваюся. Сэнс у тым, што я заканчваю гэты влог. Я вам жадаю прыемнага астатка лета і прыемнага пачатка восені. Вось. Пабачымся з вами ў новых відэа. Дзякую вам вялікі за прагляд і да забачэння.